Асновы прафесіі, патрэбныя навыкі і веды, творчыя і асабістыя біяграфіі беларусаў. Адкрыта і шчыра госці распавядаюць пра сваю дзейнасць і яе ўплыў на лёс. Праграма «Прафесіі і лёсы» на Радыё Беларусь. Вітаю, шаноўныя слухачы. Ля мікрафона Арсеній Ярмаловіч. Сёння пагаворым аб прафесіі праваабаронцы. Для гэтага ёсць добрая нагода. 1 сакавіка з ініцыятывы ААН адзначаецца дзень нулявой дыскрымінацыі. Мы, натуральна, не маглі прайсці міма гэтай тэмы, а заадно даведаліся, як насамрэч быць праваабаронцам у Беларусі, што трэба, каб ім стаць і чаму праваабаронцы ніякія не палітыкі. Наш госць Дар'я Рублеўская, асістэнтка каардынатара беларускай праваабарончай школы. Сёння мы пагаварылі з грамадзянскай актывісткай, асістэнткай каардынатара беларускай праваабарончай школы Дар'яй Рублеўскай. Прафесіі і лёсы на Радыё Беларусь. В чем разница между правозащитником и политиком? Где проходит эта граница? Правоабаронцы не імкнуцца стаць палітыкамі. Тут, напэўна, таксама як з дзяржавай трошкі. Мы, хацелася б сказаць, імкнемся да аднаго, да вырашэння нейкіх праблемаў грамадскіх, да адстойвання пазіцыі чалавека падчас парушэння дзяржавай правоў, але праваабаронцы робяць гэта дзеля таго, каб дапамагчы чалавеку і дапамагчы чалавеку, кропка, і павысіць узровень, ввогуле палепшыць сітуацыю з правамі чалавека ў краіне, то палітыкі часам гэта робяць для таго, каб атрымаць нейкі сацыяльны статус, нейкі рэйтынг і далей прыйсці да ўлады. Можна сказаць вось так. То бок праваабаронцы, яны ўздзейнічаюць на людзей, якія прымаюць рашэнні, а палітыкі намагаюцца стаць гэтымі людзьмі. Вось гэтая мяжа. Бо калі ты уже перекрочваеш гэта, калі ты праваабаронца, окей, ты вырашаеш праблему, ты вырашаеш прыйсці звярнуцца да дэпутата, дэпутаткі з прапановай законапраекта. Так? Ты прыходзіш, распавядаеш, чаму гэта важна, у тебя ўжо ёсць канкрэтнае прапановае рашэнне, ты абгрунтоўваеш сваю пазіцыю, і уздзейнічаеш на гэтага парламентаря, калі ласка, узніміце гэта пытанне. А калі ты ідзеш на выбары ў парламент і тыкаешся, у мяне ёсць законапраект, распавядаеш падчас сваёй парламенцкай кампаніі, чаму гэта важна, безумоўна, ты здорава, ты робіш крута, ты вырашаеш нейкую сацыяльную праблему, але при гэтым ты уже выкарыстоўваеш палітычныя сродкі. Что такое гражданский активизм в Беларуси? Это не сказал бы, что это супольнасць людзей, потому что это что-то такое, быццам бы закрытое, что вот вось гэта людзі ёсць, толькі не, гэта просто актыўныя людзі, якія займаюцца самым розным відам актывізма, незалежна ад горада, ад вёскі, дзе яны пражываюць. Для мяне актывізм гэта, напэўна, вельмі шырокае такое разуменне. Умоўна кажучы, калі я жыву ў вёсцы і я вырашаю, што, умоўна кажучы, вось гэту алею ніхто не прыбірае ніколі, а мне хацелася б там гуляць, і каб там людзі хадзілі, і я збіраю, вешаю на краму нейкую паперку, кажу: шаноўныя вяскоўцы, давайте збіраемся ў гэтую суботу, вось гэтае прыбраць. Супер, гэта ўжо першы крок, мне падаецца, да актывізму. Мне вельмі падабаецца адно даследаванне, яно датычна больш моладзевага сектару. Вось маладыя людзі, якія ведаюць пра дзейнасць грамадскіх арганізацый, маладыя, лічуць у большасці сваёй, прыкладна 60-70%, яны лічаць актывізмам і удзелам у моладзевых арганізацыях тое, што яны ставяць лайк ці каментуюць, неяк расшэрываюць навіны з арганізацый. То бок, нават да такой ступені пашыранае разуменне моладых людзей, і я цалкам падтрымліваю, здорава, калі нават у сацыяльных сетках праз медыа ты неяк рэспектуеш гэтым арганізацыям, падтрымліваеш. Нават калі ты данаціш арганізацыям, мне падаецца, гэта таксама пра падтрымку актывізму. Калі ты прыходзіш на івенты, але пры гэтым не проста спажываеш, штось тебе даюць, але пры гэтым штосьці мінімальна робіш, распавядаеш, што калі ласка, прикалі такая цікавая ініцыятыва, я там была, мне спадабалася, можа, знаём, калі распавядаеш, магчыма, табе таксама будзе цікава. Гэта актывізм, вось такім, напэўна, вельмі шырокім сэнсе. 115 падаеце заявку для таго, каб усяму пад'езду было
светло хадзіць, здорава, гэта таксама вы ж робіце гэта не толькі для сябе, але агулам для кагосьці яшчэ. Ну, я понимаю, что именно в жизненном плане, ну, ни у тебя, ни у меня нет такой прямой возможности как-то сравнить, как было раньше, как сейчас, но в целом, как ты думаешь, сейчас больше людей вовлекаются в гражданский активизм, чем, например, 10-20 лет назад? Спад или рост? Сейчас можно говорить. Я могу зараз пакуль што адказваць толькі за моладзевы актывізм. Я кручусь непасрэдна ў гэтай коле. Я могу сказаць за свой, магчыма, невялікі досвед 3 год, што ёсць нават не той, каб год мерыць, так? Вот як бы мы тут 10-годдзямі хочам мерыць. А ёсць пэўныя ввогуле такія прамежкі часу. І гэта залежыць там ад самых розных фактараў, калі мы кажам пра моладзь, напрыклад. Гэта могуць быць такія нейкія вялікія падзеі, ну, мовна кажучы, выбары і пасля выбары, там, перадвыбарчая кампанія, так? Калі адбываюцца нейкія змены ў грамадстве, у сацыяльным жыцці, калі трошкі ціску аказваецца там з боку універсітэту, з боку адміністрацыі, то, ну, часам гэта паніжаецца ўзровень актыўнасці, людзі не зусім гатовыя штосьці рэалізоўваць і штосьці рабіць. Ну, часам кажу, ну, просто перечакаць такую не зусім ёмкую сітуацыю. Ёсць таксама умоўна час сесіі, калі мы кажам пра моладзь, ну, тады таксама не вельмі актыўны. Ёсць час лета, калі людзі гатовыя тусавацца і рабіць нешта там для кам'юніці умоўна, там прыходзіць на фестывалі, падтрымліваць на фестывалях актыўнасці, там так, вы здоровскую працу робіце, мы з вамі, як бы запісваюцца там, кудысьці впісваюцца ў нейкія праекты, ініцыятывы, але пры гэтым трэба перечакаць вось гэтыя 3 месяцы і ў верасні, так, распачынаць сезон нейкай такой там, ну, адвакатыўнай працы ці працу па нейкіх іншых кірунках, ну, такую больш грунтоўную. А мне падаецца, то 10 год таму, гэта быў 2010 год, якраз гісторыя пасля площади, мне падаецца, што зараз актыўней трошки. Расскажи немного про себя. Где учишься, как пришла вот именно к гражданскому активизму, и, может, когда будешь получать профессию, какую именно нишу в этой профессии ты бы хотела занять? Я навучаюся на факультэце права Беларускага дзяржаўнага эканамічнага універсітэта. На 4-м курсе зараз пишу дыпломную уже працу і буду сыходзіць, прымаю ступень бакалаўра. Моя гісторыя з актывізмам пачалася яшчэ падчас ліцейства. Я была ліцеісткай Мінскага дзяржаўнага абласнога ліцэя, і ўжо тады першы год я была журналісткай ліцейскага экспрэса, медыа унутры ліцейскага. А другі год я ўжо стала редактаркай. Вось у тыя часы я намагалася так больш актыўна нешта рабіць, у тым ліку для ліцеістаў. І мяне вельмі цікавіла пытанне вось як бы такой сацыяльнай журналістыкі, журналісцкіх расследаванняў. І я, конечно, марила про юрфак, але ў нейкі момант падумала, што можа быць все ж таки журфак, і ў мяне было такое, значыць, падваенне, мяне туды-сюды неяк матала, але потым я зразумела, што той журналістыкай, якой бы я хацела займацца, я, напэўна, не смогу займацца, умоць розных фактараў. Мне цікавыя расследаванні, там, з месцаў нейкіх ваенных падзей, вось гэта все такі, ну, як бы дынаміка такая. Але я разумела, што, напэўна, не смогу гэтым займацца, і таму все ж вырашыла прытрымлівацца такой сваёй першаснай лініі, пайшла вучыцца на юрістку, і у першы час я была журналісткай медыа студэнцкага, самае радіо называецца. Першы год я была проста журналісткай, потым я была шэф-рэдактаркай, і нават на той час я была такой трошки, мне падаецца, рэфарматаркай, бо самае радіо гэта медыа ад студэнтаў да студэнтаў, дзе рабілі там на розныя там агляды універсітэцкіх падзей, чуеш там, як падняліся кошты в сталовкі, хто будзе там пойдзе на першакурснік годы і так далее. Мне было цікава трошки больш каштоўнасныя матэрыялы. Я там намагалася прасоўваць беларускую мову, беларускую нейкую андэграўндную культуру музычную, не толькі музычную. Ну і карацей, вось таким дзвіжком была трошки альтэрнатыўна, я б сказала. Але потым са мной здарылася акадэмія студэнцкага лідарства. Гэта навучальная праграма з адзіночання беларускіх студэнтаў. І я зразумела, што я хацела б займацца правамі чалавека. Ну, уже на той час я навукова займалася ювенальнай юстыцыяй, гэта адпраўленне правасуддзя і дачынення непаўналетніх, ну, то бок правы дзіцяці. І той час мне так моцна кліманула, я як бы зразумела, што
я знайшла той стрижень, вакол якого я ще, напевно, себе пошукаю, але докладно ведала, що це буде зв'язано менавіта з правами чоловіка. Хоч би я у той час вже і працювала у суді, економічному суді города Мінська, я походила на стажировку до адвокатки, у мене спеціальність господарче право, я шукала себе вакол в цій спеціалізації, але зрозуміла, що спеціалізація мені не пасує, це, напевно. Так, юристка, це добре, це вдатна едукація, мені подається. Я практикувалася в громадській прийомній ще одної правооборончої організації, яка займається правами біженців, іностранними, заміжними громадянами, їх правами. Констант мені подобалося. Я, як доросла жінка, делала в МЗС, така, розповідіть мені, коли ласка, а як це отримати? Так, з 13-го разу тільки детелилася по одним питанням. У вас і так, у більшості своїх це були діл по міграції. Цікава була вельми практика, мені вельми сподобалося, але зараз я практикуюся в місці, якою займається едукація освіти у сфері правового чоловіка. І я зрозуміла, що я, подається, на перший час, принаймні, покуль мені це цікаво зараз, я собі знайшла. Мені це вельми подобається. Ось це, безумовно, накладає некий відбиток, і хочеться, щоб в університетах ще більше навчання було правам чоловіка, я набудувалася трошки по інших програмах і по інших методах, бо розумію, що праві чоловіка навіть в університеті, мене, напевно, так, вони мене схопили, але могли б ще більше, і не тільки мене. Бо це, насамперед, великий кругогляд, коли ти хочеш на юриста-юристку, то можливостю для дальнейшего працевлаштування і вогулі знаходження себе у цій системі координату вельми шмат. Починаючи від жінки, яка буде розповідати в ЗАГСі, що об'являємо вас мужем і жіною, і скончаючи там прокуратурою і так далі, міжнародними некими організаціями комерційними. Обязательно ли быть юристом, чтобы заниматься правозащитной деятельностью? Нет. И вообще, какие знания и навыки нужны для этого? Часом юридична едукація вельми замінає правооборонцям, бо є такий нормативістський підход, коли право викладається як закон. Да? Тобто те, що написано, ось це є. А то а все остальне, вогулі там, це вже все, це просто про ніяку ерунду кажете, і нема навіть духу закону, так? Духу ось цього. Коли казати про те, який досвід, які віти мусять бути правооборонці, варто розглядати кожний, мені подається, конкретний кейс. Бо, безумовно, перший досвід – це що таке право чоловіка, розуміння каталогу, розуміння міжнародних механізмів, національних механізмів. Так, тут потрібно трошки такої сховати юридичної теорії, але агулом варто розуміти мету. Правооборонча діяльність збирає собі вельми шмат різних можливих видів діяння, де, в принципі, коли ти не юрист, можна займатися чимось іншим. Мовно кажучи, правооборонча діяльність – це не тільки написання скарги, написання звороту, написання ісків і там громадське прийомне, і ніякі стратегічні тяжби. Це у тим ліку розповсюд інформації, це у тим ліку і навчання, едукація освіта, це ведення соціальних сіток і комунікація з людьми. Тому саме головний, напевно, досвід такий, навіть не досвід, а просто чоловіча якість, яка мусить бути це емпатія. Чим більше емпатії, тим ліпше ти будеш комунікувати з людьми і розуміти їх, удаватися в кожну конкретну ситуацію, ліпше. Коли ти хочеш комунікувати з КПЧ, з іншими судовими міжнародними органами, так, напевно, варто буде підвчитися юридичним різним речам, але це так само береться практикою. На великий жаль, на юрфаках, я можу сказати за своє, напевно, тільки, не так шмат практики дотичної навіть написання звороту, написання скаргів і самих різних зворотів в які органи. Вельми мало кейсів такої праці ручками, да, что можно сказать. Тому все берется просто досвідом. Ти пишеш першу скаргу з кимось, другую тебе так само відглядають, третю так само чекають, а четверту тобі вже дають, ось приходить там чоловік, треба допомогти. А так як веде у сфері правового чоловіка, що це навіщо і кому потрібно, емпатія і готовність працювати в різних умовах з різними людьми при обмежуваних ресурсах, у тим ліку твоїх власних. Бо
разное здарается. То есть на первый план личное качество все-таки выходит? Безумовно так. Безумовно так. Какие бы ты могла выделить приятные и неприятные моменты работы вот в этой сфере? Праваабарона – гэта заўсёды праца з людзьмі. Тому людзі ёсць як прыемная частка, як будзе прыемны момант, так часам непрыемны. Можна выцеліць такое, што часам людзі не ведаюць межаў і тэліс там у 12 гадзінаў, пішуць працоўныя мэйлы ўначы, потым могуць казаць: «Вось, я вам пісала, вы мне не адказалі». Часам трэба тлумачыць, што я не у мяне таксама ёсць нейкія асабістыя межы і працоўныя межы ў тым ліку. Я часта сустракаюся з тым, што людзі прымаюць як дадзенае то, што ты павінна нешта зрабіць. Хоць бы ты не береш ніякіх абавязальніцтваў на сябе, просто таму, што ты гэтым займаешся. Ты ж юрыстка, всю праблему выкладваецца. І ты пачынаеш тлумачыць, што нягледзячы на то, што ты працуеш, з чымсьці каля юрыдычным, ты не мусіш ведаць все банкаўскае заканадаўства, там ці яшчэ як праходзяць нейкія фінансавыя аперацыі паміж банкамі, ты таксама проста не ведаеш, таму што гэта трошкі не твой профіль. А прыемна гэта заўсёды чалавечая аддача, ты заўсёды можаш назіраць, што патрошкі мяняецца, магчыма, светапогляд у людзей, магчыма, гэта патрошкі транслюецца на больш шырокія колы людзей, інфармацыя даходзіць да людзей, і ты можаш уздзейнічаць неяк на прыняццё рашэнняў, на проста прасоўванне нейкай ідэі. Свая Беларусь робіць, ідзе па кроку да светлай сваёй будучыні. І ты таксама крочыш каля яе, подпихиваешь. У тебя есть герой, человек, на которого ты могла бы как профессионально, так и морально ориентироваться? Героев, героинь таких прям, умовно кажучи, повесить в рамочку, напевно, нема. Ёсць люди ініцыятывы, якімі я моцна натхняюся, і такі ёсць, як беларускія ініцыятывы, і замежныя нейкія. Напрыклад, я вельмі люблю ініцыятыву «Маршруй дзетка», ініцыятыва, якая прасоўвае закон на супраць хатняга гвалту. Яны бясконца натхняльныя, яны вельмі смелыя, дзёрзкія, такія проста. Мне вельмі падабаецца тое, з якім крэатывам і з якім падходам яны гэта ўсё робяць. Розныя такі, жаночыя ініцыятывы. В прынцыпе, мне яшчэ падабаецца бачыць сярод сваіх калегаў, калежанак і герояў і гераінь. Бо я разумею, што тыя ініцыятывы, якіх я зараз актыўна, з якімі я больш прычыняюся, яны распачыналіся ва ўмовах такіх даволі экстрэмальных, і калі падобнага не было нідзе. Просто падобнага ніхто не рабіў, а яны проста ўзялі і пачалі рабіць. І на той момант пытанне не ўзнікала, а што з гэтым будзе далей, а просто зараз з гэтым што рабіць. Студэнцкі саюз, вялікі. Што з гэтым рабіць, як яго будаваць, як людзей сюды далучаць і праваабарончай арганізацыі. Што гэта ўвогуле такое людзі? Не асабліва разумелі. Таму я сярод сваіх калегаў, калежанак часам просто слухаю іх, такая: «О, якія вы крутыя». А такое, каб прям супер пахадзіць, я б, напэўна, не вывучала такіх людзей, бо я такая адна унікальная, я выбіраю сабе нейкія зноўку, пра сотні ідэнтычнасцяў, пра сотні нейкіх колкаў ведаў, досведаў. Таму мой герой — гэта я. Дар'я, большое спасибо за беседу. Дякую. Прафесіі і лёсы на Радыё Беларусь. Калі хочаце паслухаць больш пра дыскрымінацыю і пабудову талерантнага грамадства ў Беларусі, заставайцеся анлайн і слухайце перадачу «Ідэнтычнасць». Гэтую перадачу і поўнае інтэрв'ю можна знайсці на YouTube-канале «Культурная панарама Радыё Беларусь». Я, Арсеній Ярмаловіч, развітваюся з вамі. У гэты час праз тыдзень. Людзі розных прафесій, беларусы і іх жыццёвы шлях. Штотыднёвая праграма «Прафесіі і лёсы» на Радыё Беларусь.